На прыемнай святочнай ноце заканчивается год у работникаў адкрытага акцыянернага таварыства «Шклоўскі льнозавод». Калектыў адзначыў 90-годдзе свайго прадпрыемства. У раённым доме культуры сабраліся работнікі завода і шаноўныя госці на святочнае мерапрыемства. Напрыканцы мінулага тыдня Шклоўскі льнозавод урачыста адзначыў свой ганаровы юбілей – 90 гадоў з часу заснавання прадпрыемства. На святочным мерапрыемстве многія былі адзначаны ўзнагародамі. На сцэну раённага дома культуры, дзе праходзіла ўрачыстасць, пад дружныя апладысменты давялося падымацца інжынерам, майстрам, вадзіцелям, трактарыстам, наладчыкам, аграномам, аператарам, людзям самых розных спецыяльнасцяў, якіх аб'ядноўвае сумесная праца на заводзе. Я уверен, что это самая сложная культура по выращиванию, которая сейчас есть у нас в республике. Не успел посадить вовремя, не получишь результат. Не успел вовремя убирать, опять не получишь результат. Не успел, как говорится, свести с поля, опять не получишь результат. Поэтому ваши силы, ваши умения, ваши навыки способствуют тому, чтобы Шклоўскі льнозавод и дальше жил. Ушкловы льнозавод быў пабудаваны ў 1929 годзе, але першая прадукцыя выпушчана ў 1931 годзе. Адпраўлялася яна на Аршанскі льнокамбінат, які пачаў функцыянаваць яшчэ ў 1930. Вось і да гэтага часу асноўны пакупнік – Аршанскі льнокамбінат. У 2000-м льнозавод сучаснае, тэхнічна аснашчанае прадпрыемства. Дзве патокавыя лініі па перапрацоўцы сланцавай льнотрасты пераведзены са старога корпуса ў новы прасторны цэх. Пабудаваны новы сыравінны двор з 3 жалезабетоннымі шохамі умяшчальнасцю 3000 тонн ільно-сыравіны. Прыемна, што калектыў захаваў назапашаны гадамі вопыт, упэўнена глядзець у будучыню і гатовы да выканання новых задач. 90 гадоў – сур'ёзная дата ў гісторыі прадпрыемства, якое не раз перажывала складаныя часы. Многие поколения жыхароў города были и застаются работниками завода. Я думаю, что и в дальнейшем, соблюдая все технологические процессы, наша льноводческая отрасль в нашем районе с такой дружной, сплоченной командой, с таким дружным коллективом будет на уровне. И не только на уровне области, но и в целом нашей республики. Я хочу вам пожелать в этот непростой год здоровья, терпения, благополучия, а на следующий год самых высоких показателей. Галоўная задача, якая сёння стаіць перад калектывам, карэнным чынам палепшыць якасць нарыхтоўваемай ільнотрасты. Вырашэнне гэтай праблемы дазволіць вырабляць і пастаўляць спажыўцам высокакласнае льновалакно і за кошт гэтага павысіць эканамічную эфектыўнасць работы льнозавода і ўзняць на належны ўзровень зарплату рабочых.